Дзеячы рэфармацыі канца 16 стагоддзя надавалі асаблівае значэнне распаўсюду новых ведаў, пашырэнню адукацыі. Адкрывалі свае дзверы новыя школы, кальвінісцкія, лютэранскія, арыянскія. Для іх перакладаліся і друкаваліся кнігі, ствараліся першыя навучальныя падручнікі. Адным з цэнтраў адукацыі і грамадска-рэлігійнага жыцця на Гарадзеншчыне становіцца мястэчка Іўя. Калі гаварыць пра Ліцыніна Мыслоўскага, то можна прыйти да высновы, як уражвае тая прага, з якой нашыя продкі ў 16 стагоддзі імкнуліся да свабоды. Это 16 стагоддзя перыяд рэфармацыі, вольнасці слова. Прычым яны эту свабоду не толькі ўнутрана мелі, яны маглі выказваць друкаваным словам. Іўя ў той час належала вядомаму дзяржаўнаму дзеячу Вялікага княства Літоўскага Яну Кішку. Адукацыю магнат атрымліваў ва універсітэтах Германіі і Італіі, адкуль вярнуўся на радзіму перакананым пратэстантам. Вызнаваў Ян Кішка арыянства. Арыянства – радыкальны накірунак пратэстантызму, распрацаваны італьянскімі гуманістамі. У прыватнасці прыхільнікі вучэння прызнавалі толькі чалавечую сутнасць Ісуса Хрыста. Беларускія арыяне называлі сябе літоўскімі братамі. Ян Кішка вырашае заснаваць у Іўе арыянскую школу. У 1585 годзе яна адчыняе свае дзверы для першых вучняў. Арганізацыя працы школы, што размясцілася ў будынку касцёла і стала называцца Арыянскай акадэміяй, была вельмі дэмакратычнай. Яе наведвалі як дзеці магнатаў, так і зусім небагатых месцічаў, прычым іх веравызнанне не мела асаблівага значэння. Аплата за навучанне бралася ў залежнасці ад заможнасці бацькоў вучня. Адразу паўстала важнае пытанне: хто будзе рэктарам школы? Гэты чалавек мусіць быць адукаваны і са здольнасцямі да кіравання. Выбар быў зроблены на карысць выпускніка Кракаўскага універсітэта Яна Ліцынія, што паходзіў з польскага горада Намыслова. І малады чалавек энергічна ўзяўся за справу. Ян Ліцыній Намысловскі прыйшоў на свет на пачатку 1560-х гадоў у мястэчку Намыслаў у Сілезіі. Адукацыю атрымаў у Ягелонскім універсітэце, там, дарэчы, дзе і наш славуты суайчыннік Францісак Скарына. Намысловскі быў мысляром-гуманістам, здольным пісьменнікам, але лёсу было заўгодна, каб ён застаўся ў гісторыі таксама, як і выдатны педагог. Нават сёння здзіўляе пералік прадметаў, што спасцігаліся навучэнцамі ў Арыянскай акадэміі. Гэта не толькі багаслоўе, матэматыка, логіка і гісторыя, але яшчэ паэзія, музыка, медыцына, грэцкая, лацінская, польская ды старабеларуская мовы. Цікавая вельмі асоба. Прыехаў з Польшы, Сілезіі. Усё жыццё пражыў у Беларусі, памёр у Наваградку. Мыслитель, педагог, мараліст, так называлася. Ён такі прыдумаў вельмі цікавыя рэчы, такія маралізатарскія высловы, якія можна як прымаўкі ўспрымаць. Ці можаш ты пакінуць лепшую ўдзячнасць для дзяцей, як бездакорнасць сваю? Напрыклад, это врыфмаваным было па-нямецку, па-польску, па-латыні выказана. Або «Не небагацце з'яўляецца найвялікшым на свеце скарбам, а розум». Такія от рэчы ён пісаў, і гэта былі унікальныя творы літаратурныя ў тагачаснай Европе. Вялікая ўвага надавалася творам як класічных, так і сучасных філосафаў і багасловаў. У навучанні выкарыстоўваўся катэхізіс Сымона Буднага, а таксама перакладзеныя ім стары і новы запаветы. Калі ж навучальнага дапаможніка па якім прадмеце бракавала, альбо рэктар лічыў яго недасканалым, Ян Ліцыній вырашаў гэту праблему даволі проста. Сам ствараў такі дапаможнік. Розум і адукаванасць маладога чалавека дазваляла яму гэта рабіць.
1586 годзе Ян Ліцыній Намысловскі выдае падручнік па логіцы, дапаможнік для авалодвання вывучэнняў Арыстоцеля. А ў 1589 годзе выходзіць другі навучальны дапаможнік «Сентэнцыі для ўсеагульнага карыстання ў жыцці». Напісаныя яны былі на лацінскай мове і выдадзеныя ў друкарні, што працавала пры школе. Яна ўяўляла сабой зборнік вершаваных выказванняў такого дыдактычнага, маральна-дыдактычнага характару. Напісаная эта кніга была на 3 мовах: лаціне, польскай і нямецкай. Сталося так, што сентэнцыі Намысловскага зрабіліся першым у гісторыі Вялікага княства літоўскага падручнікам замежных моваў. Фактычна Ян Ліцыній распрацаваў новую сістэму сярэдняй і вышэйшай адукацыі, якую з поспехам рэалізаваў у сваёй школе. Дзякуючы дэмакратычнай арганізацыі і духу гуманізму, Арыянская акадэмія ў Іўе набыла шырокую вядомасць. 8 гадоў рэктарства Яна Ліцынія Намысловскага стала часам сапраўднага яе росквіта. Намысловскі быў выдатным палемістам. Ён уступаў у тэалагічныя спрэчкі і з католікамі, і з кальвіністамі, і са сваімі аднадумцамі арыянамі, якія, не знайшоўшы лепшых аргументаў, урэшце адлучілі яго ад сваёй царквы, абвінаваціўшы ў атэізме. У 1593 годзе пасля смерці Яна Кішкі Ян Ліцыній пераязджае прапаведаваць у Новагрудак. А праз дзесяцігоддзя назва арыянскай школе ў Іўе знікае са старонак гістарычных крыніцаў. Але яна назаўжды засталася сведчаннем высокай культуры, адукаванасці і грамадзянскай свабоды нашых продкаў. Намысловскі – это ўжо фігура іншага часу, новага часу. Гэта уже, можна сказаць, канец залатога веку беларускай культуры. Тады, у яго часы, яго дзейнасці, жыцця, літаратурнай мовай, асноўнай літаратурнай мовай у Беларусі, Вялікім княстве літоўскім становілася мова польская. Ён пісаў свае творы па-нямецку, па-польску, па-латыні, але ніколі ўжо не друкаваў па-беларуску. Это была праява крызісу беларускай культуры. Хоць чалавек усё жыццё пражыў у Беларусі, тут і памёр, звязаў сваю працу з Беларусю, але ён такі сімвал ужо часоў сістэмнага крызісу беларускай культуры, то есть асоба неадназначная.